Школьнік у Менску перадаў 6 залатых зліткаў махлярам. Калапс на мяжы ў пункце пропуску Берасце-Тэресполь. Беларуска заплаціла больш за 8 тысяч рублёў за лячэнне сабакі. У Беларусі ўводзяць абследаванне на бясплоддзе ў жанчын і калі ў 2027 годзе чакаць вялікія выходныя. А таксама падрыхтуйцеся да моцных дажджоў і рэзкага пахаладання. З вас падабайкі і каментары. А мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску 10-гадовы хлопчык аддаў тэлефонным махлярам 18 тысяч долараў і 6 зліткаў золата. Малога запалохалі, што праз атрыманы раней код з СМС ён нібыта дапамог злачынцам. Каб уратаваць бацькоў ад арышту, дзіцяці загадалі задэклараваць сямейныя ашчаджэнні. Барсетку з грашыма і золатам забраў 20-гадовы кур'ер. Пасля абмяняў зліткі на валюту і схаваў усе грошы для наступнага пасярэдніка. Паводле міліцыянтаў, такім жа чынам маладзён забраў наяўныя яшчэ ў аднаго падлетка ў Скідзелі. Кур'ера затрымалі, ён сцвярджае, што знайшоў у інтэрнэце такую працу і не ведаў, што дапамагае махлярам. Ладзіцца правяранне. Працягнем тэму махляроў, бо гэта стала сапраўды масавую з'яваю. Будьце, калі ласка, уважлівыя і заўсёды пераправярайце звесткі. Марыў працаваць нафтавіком у Нарвегіі, разбагацець, але страціў больш за 3,5 тысячы рублёў. 44-гадовы жыхар сталіцы убачыў у інтэрнэце рэкламу працы за мяжою. Перайшоў па спасылцы і звязаўся з нібыта працадаўцам. Той расказаў пра добрыя ўмовы і дапамогу ў афармленні дакументаў. Пасля мужчыну папрасілі запоўніць анкету і заплаціць быццам бы дзяржаўнае мыта. 3,5 тысячы рублёў ён пералічыў некалькімі плацяжамі. Калі фэйкавыя працадаўцы працягнулі настойваць на наступных плацяжах, то пасля парады знаёмага Мянчук звярнуўся ў міліцыю. Распачалі крымінальную справу. Ахвярай махляроў таксама сталася 72-гадовая пенсіянерка з Менску. Жанчына аддала ім амаль 150 тысяч рублёў у эквіваленце. Спачатку ёй патэлефанавалі нібыта з паліклінікі, маўляў, папяровую медычную картку заменяць на электронную, а для гэтага паведаміце, калі ласка, асабістыя звесткі ды код з СМС. Потым лжэміліцыянты заявілі, што падчас ператрусу усе ашчаджэнні могуць сканфіскаваць. Грошы трэба тэрмінова, так бы мовіць, задэклараваць. Пенсіянерка перадала кур'ерцы 35 тысяч долараў, 8 тысяч еўраў і 22 тысячы расійскіх рублёў. Кур'еркай аказалася таксама падманутая 68-гадовая жыхарка Гомля, якая была упэўненая, што дапамагае іншым уратаваць грошы. У Полацкім раёне ратавальнікі дапамаглі кіроўцу, які трапіў у ДТЗ. Аварыя адбылася ўначы на аўтадарозе Р-20 непадалёк ад вёскі Баранова. Легкавы аўтамабіль урэзаўся ў апору электралініі. У выніку сутыкнення кіроўцу заціснула ў салоне. Самастойна выбрацца ён не мог. Ратавальнікі з дапамогаю гідраўлічнага аварыйна-ратавальнага інструменту дэблакавалі мужчыну і перадалі яго брыгадзе хуткай медычнай дапамогі. Расеец на мяжы з Польшчай у пункце пропуску Берасце спрабаваў правесці ў Беларусь наркотык. Каля кабіны пашпартнага кантролю памежнікі са службовым сабакам знайшлі папяровы скрутак з рэчывам рудога колеру. Экспертыза паказала, што гэта гашыш. Паводле памежнікаў, грамадзянін Расіі падышоў да кіроўцы мікрааўтобуса, якім мінаў мяжу і незаўважна выкінуў наркотык пад колы. Замежніка затрымалі і змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання, распачатыя крымінальныя справы. Амаль 3 сотняў чакання на выезд з Беларусі ў Польшчу захоўваюцца гіганцкія чэргі. Найцяжэйшая сітуацыя ў Берасці. Паводле дзяржаўнага памежнага камітэту ў першай палове дня там больш за 1260 легкавікоў і 42 аўтобусы. Цяпер на кантроль выклікаюць тых, хто зарэгістраваўся яшчэ ўвечары 17 жніўня. Праз затрымкі спазняюцца міжнародныя аўтобусы. Рэйс Менск-Варшава кампаніі «Экалайнс», напрыклад, сёння прыбыў больш як на 4 гадзіны пазней за расклад. Некаторыя пасажыры, аднак, перасаджваюцца ў аўтобусы бліжэй да шлагбауму, вядома, за дадатковую плату. На іншых кірунках сітуацыя лепшая. У Брузгах чакаюць крыху больш за сотню, у Бераставіцы 1,5 сотняў. Найменшыя чэргі цяпер на мяжы з Літвою. У Каменным Лозе каля 10 гадзінаў чакання, а ў Беняконях яшчэ менш. Што ў Каменным Лозе, што ў Беняконях аўтобусы ідуць без замінак. Дэкаратыўных пацукоў і мышэй, з якімі, так бы мовіць, нагуляліся, нярэдка выкідваюць проста на сметніцы. Гамяльчанка выпадкова заўважыла каля смеццевага кантэйнера домік, у якім былі 2 белыя дэкаратыўныя мышкі. Іх паспелі ўратаваць валанцёры арганізацыі «Ратуй». Аднак паводле зооабаронцаў гэта далёка не адзінкавы выпадак. Нядаўна на сметніцу выкінулі клетку з сямействам пацукоў. Удалося ўратаваць 5 асобінаў. У Касцюкоўцы знайшлі яшчэ адну сям'ю бацькоў 4 дзіцянятаў,
капюшончатых пацукоў. Аднойчы валанцёру нават давялося здымаць выкінутую дэкаратыўную пацучыху з дрэва. Зооабаронцы мяркуюць, што грызуноў часта купляюць дзецям як жывую цацку, а калі гадаванцы надакучваюць, то далейшы лёс іхны незайздросны. Цяпер уратаваным мышкам шукаюць новых адказных гаспадароў. У соцсетках абмяркоўваюць кошт лячэння шчанюка такса-мянушкаю Міша. У яго выявілі парвавірусны энтэрыт. За некалькі дзён у стацыянары сям'я ўжо пакінула 8 000 рублёў і залезла ў пазыкі. Калі Мішу зрабілася горш, яго перавялі ў яшчэ больш дарагі стацыянар, дзе сотні каштуюць 2600 рублёў, бо іншыя клінікі, маўляў, адмовіліся браць хворага шчанюка. Аплату, як сцвярджаецца, трэба было ўносіць штодня і без растэрмінавання. Карыстальнікаў такая цана абурыла. Некаторыя нават прапанавалі скардзіцца ў марг. Тым часам Мішу зрабілася крыху лепш. Ён ужо пачаў есці самастойна і цяпер у таннейшым стацыянары за 1030 рублёў у сотні. Валанцёры ў сацыяльных сетках просяць дапамогі, бо гаспадыні шчанюка проста няма чым плаціць. Больш вялікіх выходных у 2027 годзе. Новы год беларусы пачнуць з 3 выходных запар. 1 студзеня ў 27-м прыпадае на пятніцу. Адпачываць можна з 1 да 3 студзеня. Праваслаўныя каляды ў чацвер. 7 студзеня, калі чыноўнікі перанясуць працоўную пятніцу на суботу, выйдзе ажно 4 выходныя з 7 да 10 студзеня. 3 дні адпачынку будуць і ў сакавіку. 8 сакавіка прыпадае на панядзелак, радаўніца 11 траўня ў аўторак. Калі перанясуць працоўны панядзелак, беларусы могуць атрымаць 4 выходныя з 8 да 11 траўня. Астатнія дзяржаўныя святы ў 27 годзе прыпадаюць на суботу або нядзелю, таму дадатковага адпачынку за іх, імаверна, не будзе. Валожкі, арнаменты і беларускія краявіды, нацыянальныя каларыты, айдэнтыка ўсё часцей з'яўляюцца ў пакупках беларусаў. Гэтак улетку на адным з маркетплейсаў продажы посуду і кухоннага начыння у этнічным стылі выраслі ў 327 разоў. Асабліва папулярныя міскі і салатніцы з валожкамі і каласамі. Рэзка вырас попыт і на хатні тэкстыль. Пасцельную бялізну з беларускімі краявідамі куплялі ажно на 1800% часцей. У трэндзе таксама карціны, адзенне з вышыўкаю, тканіны з нацыянальнымі прынтамі і дзіцячыя тавары. У кошыках таксама сталі часцей з'яўляцца кнігі пра культуру і прыроду Беларусі, штодзённікі з арнаментамі, шакалад і дзіцячыя тавары з беларускімі матывамі. Назаўтра абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. У найбліжэйшыя дні ў шмат якіх рэгіёнах пройдуць моцныя дажджы, навальніцы, будзе парывісты вецер. Агулам у Беларусі чакаюцца рэзкія кантрасты тэмпературы. Гэтак у суботу на паўднёвым усходзе паветра прагрэецца да плюс 34. Тады як на поўначы моцнае пахаладанне, толькі да плюс 18. З нядзелі надвор'е пачне мяняцца, ападкаў паменее, але і тэмпература панізіцца. У панядзелак і аўторак ноччу чакаецца ўсяго плюс 6-13 градусаў, а ў сераду месцамі нават да плюс 5. Такім чынам, усяго за некалькі дзён Беларусь пяройдзе ад летняй спёкі да амаль восеньскай прахалоды. Беларускі змогуць бясплатна абследавацца на рызыкі бясплоддзя. Сёлета такую магчымасць дададуць у праграму дыспансерызацыі. Кожная жанчына 18-39 гадоў зможа прайсці гарманальны скрынінг і ацэнку аварыяльнага рэзерву. Для старэйшых жанчын прадугледжваюцца скрынінгі раку малочнай залозы і астэапарозу. На гэтым мы сёння ставім кропку, а вы стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.